Крычаве з'явілася новая зона адпачынку, пабудавалі яе на рацэ сож літаральна за месяц. У паўкіламетры ад гэтага месца знаходзіцца вялікі мікрарайён. Цяпер цывілізаваны адпачынак для яго жыхароў, што называется ў крокавай доступнасці у початку лета акрамя непроходнага зарасніу на гэтым месцы нічого не было цяпер на берае сужа заявиился новый доброупаркаваны пляж з усімі неабходными для комфортнага отпачынку атрибутами сейчас намного лучше стало потому что тут лавочки вот поставили стало намного цивилизованным гдето где в кустахеи да, да. уровень благоустройства которые есть позволяет людям отдыхать я знаю здесь иногородне отдыхают на здесь из россии люди уже отдыхают лавочки грибки песочніцы стенды для наглядной агітацыі ну все необходимое возможно у про процессе появится здесь и торговля и спасатели у доброўрадкаван гэтай зоны адпачынку удзельнічали некалькі прадпрыемстваў и органнізацыі города крычаў цемент на шифер комуннаальнік тэхнічны каледж техникіу выдзел кричаў цемент на шифер грибки скамейки раздевалку тут туалет надворны і кантейнер для мусара да так, конечно людзі сделали за свае средства і все ўстанавілі здесь Усеобства здесь на сегодняшні дзе созданы для отдыхающих. Калісьці тут і было месца адпачынку мясцовых жыхароў Яго аднаўленне прадыктавана аб'ектыўнымі прычынамі. ікрарайён Суш што знаходзіцца побач актыўна пашыраецца Толь за апошнія 8 гадоў тут пабудавана 145 павярховак а гэта 700 паттер. Ірына Бділоўскакс александр Артцем'яў навіны рэгіёна.